Я ўпэўнена, што ўсе дзеці таленавітыя ад нараджэння. Не буду з табой спрачацца, але не забывайся, што мала талент мець. Яго трэба яшчэ выпіставаць, раскрыць. Нездарма ж існуе столькі дзіцячых цэнтраў развіцця. У век інфармацыі меркаванні многіх мам наконт ранняга развіцця дзіцяці па-ранейшаму не супадаюць. З аднаго боку, бацькі лічаць, што сын ці дачка павінны нагуляцца, нельга пазбаўляць іх бесклапотнага дзяцінства. З другога, стараюцца даць малому як мага больш з самага пачатковага ўзросту. Развитие ребенка максимально проходит до 3 лет. Все остальное потом с 3 до 5 лет минимально у нас получается, добавляется к развитию малыша. Все остальное идет коррекция. Менавіта таму сучасныя мамы стараюцца аддаць сваё дзіцяці ў школу для маленькіх ледзь не з пялюшак. Лучше развивать, как только ребенок родился. То есть вначале что-то делать дома, а где-то с 5-6 месяцев уже приводить в коллектив. У нас и не стоял вопрос, что отдавать либо не отдавать, потому как мы, как любящие родители, хотели, чтобы наш ребенок был образованным, хорошо читал, легко пошел в школу, в садик. Святлане яшчэ няма і 2 год. Разам з мамай яна 2 разы на тыдзень прыходзіць на заняткі па праграме «Ранняе развіццё». Едем, едем на лошадке далеко, далеко. Рады, рады все ребятки и ко-ко, и ко-ко. Особенность этих программ – это включение родителей именно в процесс обучения с малышами. На працягу 40 хвілін дзяўчынка разам з іншымі дзецьмі малюе, складвае палачкі, прасуе сурвэткі. Усё гэта спецыяльна распрацаваныя практыкаванні для дзяцей ад 1 до 3 гадоў. Мы здесь успеваем и попеть, и потанцевать, обязательно развиваем пальчики, память, мышление, учим цвета, формы. На першы погляд, у Святланы ці іншых дзетак з групы ніякіх асаблівых адрозненняў ад іх равеснікаў няма, але яе мама сцвярджае, што яны ўсё ж такі ёсць. Во-первых, стала самостоятельной, стала более общительной. Ребенок с удовольствием ходит в школу, он более 30 минут может посидеть за столом, сконцентрированно заниматься делом. Это важно. Але як жа быць са сцвярджэннем, што дзіцяці пазбаўлена дзяцінства? Яно не мае магчымасці нагуляцца. Любое развитие, оно происходит с большим количеством игр. Вопрос в том, что они проводятся системно и правильно, с определенным программным содержанием. Мы никоим образом не забираем возможность игры у ребенка. Акрамя таго, мамам не варта турбавацца, што незаўважанымі застануцца індывідуальныя асаблівасці дзіцяці. Сапраўдныя прафесіяналы здольныя іх разгледзець. К нам приходят малыши-кинестеты, и зрители, и детки, которые через аудиальный канал восприятия воспринимают информацию. Наша задача построить игры и упражнения таким образом занятия, чтобы были задействованы каналы восприятия малышей. Які б варыянт выхавання вы не абралі, дома ці ў спецыялізаваным дзіцячым цэнтры, галоўнае, як сцвярджаюць спецыялісты, каб дзіця ваша гадавалася ў любові.